У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітаю усіх адважних, які не побоялися гэтых маразоў, які прыйшлі на святую мшу. Хочам разам сёння маліцца за всю нашу парафію. Молімся о Божым благословенні для ўсіх нас, аб ласцы здароўя для хворых, аб ласцы суцяшэння для церпячых. Молімся за ўсіх таксама памерлых з нашай парафіі, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства. Каб наш удзел у гэтай святой мшы быў годны, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. І вам, браты і сёстры, што згрэшыў я вельмі, словам, учынкам. Святейший, завсёды молю усіх і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене та Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, і, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Молимся. Усемагутны вечны Божа, Ты кіруеш небом і зямлёю. Выслухай ласкава просьбы Твайго народу і дары нашыя часы з упакоем. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя.
Читання першої книги Самуеля. У тыя дні Самуэль спаў у святыні Пана, дзе знаходзіўся каўчэг запавету. І паклікаў Пан Самуэля, а той адказаў: «Вось я». І пабег да Элія і сказаў: «Вось я, ты мяне клікаў?» Элі адказаў: «Я не клікаў цябе, вярніся і спі». Ён пашоў і лёг. Але Пан паклікаў зноў: «Самуэль!» Устаў Самуэль і пайшоў да Элія і сказаў: «Вось я, бо ты мяне клікаў». Той адказаў: «Я не клікаў цябе, сыне, вярніся і спі». Самуэль яшчэ не пазнаў Пана, і слова Пана яшчэ не адкрылася яму. Тады Пан паўтарыў трэці раз свой заклік: «Самуэль!» Ён устаў і пашоў да Элія і сказаў: «Вось я, бо ты мяне клікаў». Элі зразумеў, што гэта Пан кліча хлопца, і сказаў Элі Самуэлю: «Ідзі спаць, а калі зноў цябе пакліча, адкажы. Кажы, пане, бо слухае слуга твой». Пайшоў Самуэль і лёг спаць на сваім месцы. Прыйшоў Пан і стаў, і паклікаў, як перад гэтым: «Самуэль! Самуэль!» Самуэль адказаў: «Кажы, бо слухае слуга твой». Самуэль рос, а Пан быў з ім. Не дазволіў Самуэль ніводнаму яго слову упасці на зямлю. Гэта Слова Божае. Сподівався на Пана, і він схилився надо мною і почув мой крик, і поклав мої вусни новою пісню, спів хвали нашому Богу. Приходжу, сповнить Твою волю, ахвяри приношення Ти не пожадав, але Ти открив мне вуши, усе спалення хвяри за грех Ти не потребуєш. Тоді сказав я: «Вось іду». Сповнить Твою волю. У початку книги написано про меня. Я пожадав сповнить Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я обвещал Твою справедливость на великим сходе и не закрывал вуснов своих. Ты это ведаешь, о Пане.
Читание первого послания святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, тело ж не для распусты, але для Пана и Пан для тела. Бог увоскресил Пана, увоскресить и нас силою Своей. Хіба не ведаете, что телы ваши – это частки Христовые? А той, кто злучается с Паном, становится одним духом с им. Утекайте от распусты. Усялякий грех, який чинит человек, есть поза телом, а распустник грешит супраць уласного тела. Ці не ведаете, что телы ваши – это святыня Духа Святого, який у вас, якого вы маете от Бога, и что вы не належите сами самим? Бо вы куплены за великую цену. Тому славьте Бога у телы вашим. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Мы знайшли Месію, гэта значить Христа. Ласка і правда сталися праз Яго. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час стаяў Ян Хрысціцель і двое з вучняў ягоных, і калі ўбачыў Езуса, які ішоў, сказаў: «Вось ягнё Божае». І пачулі двое вучняў яго, што ён сказаў, і пайшлі за Езусам. А Езус, азірнуўшыся і ўбачыўшы, што яны ідуць за ім, сказаў: «Чаго шукаеце?» Яны сказалі яму: «Рабі», што азначае настаўнік, «дзе жывеш?» І ён сказаў ім: «Ідзіце і ўбачыце». Яны пайшлі і ўбачылі, дзе ён жыве, і засталіся ў яго ў гэты дзень. Было ж каля 10 гадзіны. Андрэй, брат Сымона Петра, быў адным з двух, якія пачулі ад Яна пра Езуса і пайшлі за ім. Знайшоў ён спачатку брата свайго Сымона і кажа яму: «Мы знайшлі Месію», гэта значыць Хрыста, і прывёў яго да Езуса. Езус, глянуўшы на яго, сказаў: «Ты, Сымон, сын Яна, ты будзеш названы Кефас», што азначае Пётр, скала. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, сегодня чуем у першым читанні, як Бог кліча Самуэля, кліча яго некалькі разоў. Малады Самуэль спачатку не разумее. Гэта вось такі добры вобраз, добры прыклад таго, як трэба вучыцца слухаць Слова Божае. Калі вось Самуэль адкрывае Бога, калі ён сапраўды навучыцца слухаць гэтае Слова Божае, то апошнія словы вось сённяшняга чытання яны былі такія, што Самуэль ніводнаму слову не даў упасці на зямлю. Ніводнаму слову не даў упасці на зямлю. Усё тое, што чуў ад Бога, ён захоўваў у сваім сэрцы. Таксама нам трэба пэўнай такой вось навукі менавіта навучыцца разважаць, чуць, бачыць гэтае Слова Божае. Ось толькі што мы чулі такі фрагмент Євангелія, у якім бачым, як Христос кліче сваіх першых вучняў.
Бачимо тое, як Ян Хреститель якби показує, ну так, не якби, а як сапраўды показує Христа сваім вучням. Гэта вось, ведаеце, як ёсць першым такім, з першай сустрэчай, з якимсь першым уражаннем аб чалавеку. Калі вось кагосьці сустрэнем, сустракаем, сапраўды вось вельмі важна гэтая наша першая сустрэча, якое ўражанне нас аказвае гэты чалавек. Вось уся дзейнасць Яна Хрестителя, як ведаем, яна была такая, каб прыгатаваць дарогу Пану, прыгатаваць дарогу Месіі. Жыў на пустыні, да яго прыходзілі людзі, ён хрысціў іх, даваў гэты хрост пакаяння, яны чакалі, вось, што прыйдзе Месія. І сапраўды Месія павінен быў прыйсці і прыйшоў, але вось, ну, напэўна, гэтыя ачаківанні, гэтае першае ўражанне, яно было трошку такое іншае, ніж яны спадзяваліся. Бо бачуць вось чалавека, які прыходзіць да Яна, і Ян на яго ўказвае, гэта ягнё Божае, вось гэта баранак Божы. Напэўна, вось вучні спадзяваліся Месію бачыць такім моцным лідарам, можа, якімсьці, ну, такім неверагодным военачальнікам, можа, такім якімсьці вось сапраўдным лідарам палітычным, які бы аб'яднаў народ Ізраіля, які мог бы скінуць вось менавіта гэтае рымскае іга, які, напэўна, прынёс бы свабоду Ізраілю. А Ян Хреститель кажа, гэта ягнё Божае. Вось Христос, ягнё Божае, той, які нішчыць гэтыя грахі свету, які знішчае грахі свету. Ну, вобраз гэтага ягняці, ён ніяк не вяжацца з чымсьці такім моцным, з чымсьці вельмі сильным. Ян Хреститель бачыць Христа вось сапраўднага. Можа, варта нам сёння таксама задаць пытанне, як мы ўглядаемся ў Христа. Кім ён для нас з'яўляецца? Настаўнік, хтосьці добры, цудатворца. І гэта ўсё. Ян Хреститель паказвае вось менавіта ягнё Божае. Той, які нішчыць грахі света, той, які бярэ на сябе гэтыя грахі света. Далей мы чуем вось менавіта тыя словы пра гэты грахі свету. Гэта тое, што, напэўна, кожны з нас добра ведае, памятае, бо кожны раз падчас святой імшы святар, калі ўжо паказвае гэты хлеб, які стаўся Христом, які з'яўляецца целам Христа, і кажа, вось ягнё Божае, вось той, хто на сябе бярэ гэтыя грахі свету. Так, у арыгінале вельмі добра напісана, што гэтыя грахі вось менавіта нішчыць, знішчае гэты грэх. З грахом у нас можа быць па-рознаму, правда? Таксама можам мець нейкае такое выкрыўлёнае ўражанне пра грэх. Што такое грэх, як часта вельмі у нас здаецца, ну, нам здаецца, гэта штосьці добрае, тое, з чаго нам вельмі хочацца, але хтосьці гэта нам забараніў. Вось не можна. Калі мы гэта нарушым, калі мы ўсё ж такі ў сваёй слабасці паддадзімся гэтаму граху, то за гэта будзе пакаранне. Не, так сапраўды вось грэх не з'яўляецца нічым добрым. Грэх прываблівае, так, і шмат вось менавіта нашых такіх нейкія, правда, вось кажуць, як такія пасловіцы рускія, запретны плод свадак, так вось вельмі часта так вось мы ў сваёй мове, ў сваіх думках як бы таксама апраўдваемся, ну вось здарылася, бо ўсё ж такі я чалавек, бо я ж не святы, бо я грэшны. Але грэх так сапраўды ён знішчае чалавека, робіць яго нявольнікам, робіць яго рабом зла, але таксама ў першую чаргу знішчае адносіны паміж людзьмі і паміж Богам. І самі мы добра ведаем аб тым, што быць, прабываць і ўвогуле жыць у граху – гэта вялікае няшчасце чалавека. Христос прыходзіць, каб узяць на сябе грахі свету, каб знішчыць гэты грэх, не вылечыць,
не нейкім чынам направіць. Ну, вось так, нам здаецца вельмі часта, што гэты грэх можна нейкім чынам вось так направіць, вярнуць гэтую сітуацыю. Не, Христос прыходзіць, каб знішчыць яго ўвогуле з гэтага свету, каб яго не было, гэтага граху. Сёння чытаем далей і чуем такія словы, калі Христос абарачваецца і бачыць гэтых двух вучнях, якія пайшлі за гэтым баранкам, за гэтым ягнём, якога назваў вось Ян Хрысціцель. Ён кажа ім: чаго шукаеце? Не кажа ім, каго шукаеце. Правда, вось ідуць два чалавека за табой, ён кажа: чаго вы шукаеце? Вось менавіта чаго вы хочаце ад мяне? Чаго мы сёння можам таксама, вось, можа, той чалавек, які выбраў вось Хрыста менавіта як свайго Бога і збаўцу, чаго ён шукае ад яго? Чаго хоча ад Бога? Грошы, добрай працы, уладкавання, можа, якосці улады, можа, якіхсьці прывілегаваных месцаў, пэўнага дабрабыту. Добра ведаем у Евангеліі, што Христос гэтага не абяцае. Ён кажа: той, хто хоча быць першым, будзе апошнім. Сапраўды вялікім з'яўляецца той, хто малы, правда, ён ставіць дзіця на першае месца. І ўвогуле гэтае вось богаслаўленне, якія сустракаем, яны вельмі часта супярэчаць логікі гэтага свету і таксама часамі, трэба прызнацца, і нашай логікі. Христос прыходзіць, каб служыць. Бачым у Евангеліі, правда, ведаем гэтыя моманты, калі нават апостолы, якія былі з Христом, яны не адразу зразумелі гэтую праўду. Некаторыя з іх падсывалі праўдай маці сваю, каб вось заняць гэтыя лепшыя месцы. Христосам гэтага адразу не абяцае. Ён пытаецца: што вы ад мяне сапраўды хочаце? Чаму? Вось мы сёння прыйшлі ў гэты мароз, вось тут збіраемся. Каранавірус, з чаго вы шукаеце? Што вы хочаце ад Хрыста? Гэта таксама пытанне, якое вось гэтае слово жывое, якое дзейнічае вось зараз, ставіць для нас. Чаго мы хочам ад Хрыста? Чаго мы тут робім? Што мы тут робім? Вучні адказваюць пытаннем на пытанне. На пытанне, чаго шукаеце, яны кажуць: а дзе ты жывеш? Дзе жывеш, рабі? Дзе жывеш, настаўнік? І, напэўна, вось гэта «дзе жывеш» гэта не з'яўляецца пытаннем такога адресу. Вось дзе, Христос, у Галілеі твой дом, паміж якімі дамамі там жыве дом Юзефа і Марыі, дзе ён знаходзіцца? Не пра гэта ідзе гаворка. Гаворка ідзе пра тое, вось менавіта, дзе твой дом у такім сэнсе, дзе ты жывеш, дзе твои блізкія, дзе твоя сям'я. Мы хочам увайсці ў адносіны з табою, так блізка хочам стаць тваімі роднымі, крэўнымі. Вельмі важная рэч таксама увайсці ў адносіны з Христом, быць блізкім да яго. І так сапраўды ёсць, што Христос чыніць іх сваімі братамі, называе іх пазней сваімі братамі. Вось гэтае пытанне таксама, якое задаюць вучні, яно сведчыць аб пэўным такім зразуменню, якое яны атрымалі. Даведаўшыся, што Христос гэта вось не проста настаўнік, не проста цудатворца, не той, хто аздараўляе і пазней памнажае хлябы, але гэта ягнё Божае, якое бярэ на сябе грахі свету. Яны хочуць прабываць разам з ім, хочуць быць, хочуць стаць вельмі блізкімі да яго. Дзе ты жывеш? Пазней таксама адчуем такія словы, калі вось гэта здарылася, калі вучні пайшлі, і Христос ім адказвае: прыйдзіце і ўбачце. Гэта вось тая сапраўды праўда аб тым, што
каб быць разам з Христом, трэба вось сапраўды нейкага высілку. Трэба было прыйсці вось менавіта ў гэты мароз, у гэты холад, сюды ў касцёл, каб прыйсці і ўбачыць ягнё Божае. Каб прыйсці і ўбачыць таго баранка, які збаўляе гэты свет. Каб прыйсці і быць разам з ім, трэба гэтага высілку вось менавіта ад нас. І сапраўды вось пасля гэтага дасвядчэння, пасля таго, як вучні вось, як кажа гэты евангеліст Ян, прыйшлі і ўбачылі, і засталіся у яго ў гэты дзень, было ж каля 10 гадзіны, вось гэтая такая, такая нейкая пэўная прэцызійная рэч, вось калі кажа, што менавіта каля 10 гадзіны гэта трошку там іншае вымярэнне часу, гэта ўжо каля 4 гадзіны вечара, а ад 5 гадзіны вечара у габрэяў пачынаўся новы дзень. І гэта вось сведчыць, што таксама гэтыя вучні пачалі новы дзень, новае жыццё разам з Христом. Перажыўшы гэты дзень, вось адзін з гэтых вучняў, Андрэй, брат Сымона Пятра, пабег да свайго брата, каб прывесці яго да Хрыста, і кажа, што мы знайшлі Месію, мы знайшлі збаўцу. Мы знайшлі таго, хто з'яўляецца вось тым, каго мы чакалі, каго прадказвалі прарокі, тым, хто з'яўляецца нашай надзеяй на збаўленне. І вось гэта сапраўды таксама, браты і сестры, яшчэ адна рэч, якую мы вельмі часта, можа, забываемся пра гэта, пра тую радасць, калі мы сапраўды знаходзім Бога ў нашым жыцці. Вось хочацца гэтай радасцю дзяліцца. Гэта вось такі паказчык, які мы павінны, кожны з нас павінен самому сабе зрабіць. Ці ёсць ува мне гэтае прагненне падзяліцца радасцю, што я жыву з Богам? Ці, можа, я не жыву вось такой радасцю Божай? Ці, можа, ва мне гэтай радасці не хапае? Можа, я хожу толькі ў касцёл вось смутны, перажываю свае праблемы, свае цяжкасці і не чую гэтай радасці. Можа, тады сапраўды вось мы не адкрылі Хрыста як ягнё Божае, як таго баранка, які нішчыць грахі свету. У Андрэя гэтая радасць вось ёсць, ён дзеліцца са сваім братам Пятром, хоча, каб ён таксама давучыўся да гэтай радасці. Христос, глянуўшы на Сымона, сказаў: «Ты, Сымон, сын Яна, ты будзеш названы Кефас», што азначае «Пётр скала». Ты, Сымон, сын Яна. Сын Яна азначае, што ты пакуль што яшчэ з'яўляешся вось менавіта з дому Яна. Ты належаш да дому Яна, свайго бацькі. Але ты будзеш названы Кефас. Змяняй яму імя. Вось змена іменнем у нас зараз так неяк, у нас у нашым сучасным грамадстве няма такога вось правіла, няма такой традыцыі, няма такога паняцця пра імя, якое мелі габрэі ў той часы. Калі надавалі камусьці імя, гэта азначала вось пэўную такую ідэнтычнасць, тое, якім ёсць сапраўды гэты чалавек. Езус, так, Бог збаўляе, Эмануэль. Вось таксама маем зараз як пэўнае імя, па якому нас усе клічуць, усе, якіх ведаюць, кажуць: Ігор, і я адзываюся, праўда? Ёсць другое імя, тое, якое я называю самого сябе, якое я маю ў сваім сэрцы. Гэта імя рознае. Напэўна, у кожнага такое ёсць, калі мы называем сябе: «Вось, як атрымалася ўсё добра, які ты маладзец». Альбо вось, калі мне не атрымалася, альбо кажу трус, альбо кажу вось, які ты хітры, альбо кажу, які ты вось кепскі, благі, так? Гэта тое імя, якое ніхто не ведае, толькі мы самі сябе прызнаёмся ў сваім сэрцы. І ёсць такое трэцяе імя сапраўды, якое ведае толькі адзін Бог. Такі, якія мы ёсць.
без падману, без самоошуковування, не то, як нас назвали люди, але сапраўды тими, якими ми єсть. І Єзус, глянувши на Симона Петра, бачить його сапраўдне ім'я, називає його Кефас, що означає Петр, що означає скала. Дорогі брати і сестри, вучимося жити гэтым Божим Словом, каб сапраўды убачить Христа як ягнё Божие. Сьогодні можемо задати собі ще одне питання, яке перед нами ставить Слово. Подчас святої мши, коли святар подимає консекровану гостю, ті бачимо ми ягньо Боже, ті бачимо ми того Христа, який ніщить гэтых грех світу. Ці є у нас ад гэтага радасць, і ці хочам мы дзяліцца гэтай радасцю з іншымі. Амен. Зараз вызнаем нашу веру. Веру в адзінага Бога. Сина Божого, Отця народженого, перед усіми віками, Бога от Бога, святого от святого, Бога соправдного от Бога соправдного. Был замучен и похован, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядеть пророчается, и знов придет Пан, судить живых и мертвых, по благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, якому разом зайцу поклоніння і хвала, які промовляє нас веру один і святий, один хрост для відпущення грехов і чекає воскрешення, життя вічного в будущем світі. Бог показывая нам праз Езуса Христа свою любовь. Узнесем до Его наши просьбы. Молимся за паўсюдны касцёл, каб, абвяшчаючы Евангелие Христа ў свеце, Ён вёў людзей да пазнання праўды. Цябе просім, Выслухай нас. молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за бацькоў, якія вырашылі ахрысціць сваіх дзяцей, каб яны не забываліся таксама пра іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за хворых і церпячых, каб яны адчулі блізкасць Езуса Христа, спазналі Яго любоў і у Яго шукалі падтрымкі. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой мшы, каб чарговы літургічны перыяд наблізіў нас да Христа і да нашых бліжніх. Цябе просім. Молимся за памерлага Александра, каб добры і міласэрны Бог прыняў яго ў сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу батьківщину, за Беларусь, молимся за всю нашу парафію. Просим Тебе, Боже, благослови нам. Тебе просим. Выслухай нас, Пане.
Добрый Боже, выслухай наши молитвы, как мы были верны Твоим заповедям и свідчили об Твоей любови уласным прикладом. Праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пане наш Боже, дапамажы нам годна удзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолу Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі,
узяв хліб і подяку Тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костьол Твой розсеяний по всім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Казіміром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дазволим убачить свято обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом її обранником, со святыми апостолами і усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб зими мы хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе. Табе, Боже Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штуденного, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki wyraźna
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варт, как ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет.
Молимся. Пане наш Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у Своей добрыні з'єднай усіх, кого Ты поселил одним хлебом небесным. Праз Христа, Пана нашего. Послухаємо об'яви. Великий дякую за кожну ахвяру, допомогу на користь костьола, кляштра. Дякую всім тим, хто доглядав, прибирав костьол на гэтым тижні. За добро і за вашу молитву, нехай узнагородить вас Пан Єзус, святий наш Отець Францішек. На гэтым тыдні мы адзначаем у чацвер, 21 студзеня, будзе ўспамін святой Агнешкі, Панны і Мученицы. Закликаем до молитвы за Беларусь. Памятайте, как мы уже молились, наша молитва повинна быть неспынной, повинна трываць. И будем молиться наступным чином у понедельник для всех, так само, кто жадає пасля святої мши, буде крижовий шлях у інтенції нашої країни. У аўторак молитвы перепрошення за зло і грахи, які учинив белорусский народ перед найсвятейшим сакраментом. У четвер адорація найсвятейшего сакраменту починається з 16 години до святої мши, вечерній о 18 годині. У сувязі з триваючою пандемією коронавірусу, душпастарскага наведування сім'яў, як гэта было звычайна, у гэтым годзе не будзе. Сёлета вернікаў з канкрэтных вуліц нашай парафіі будем запрашаць на вечернюю святую мшу о 18 године. На заканчэнні святой мшы будзе ўдзяляцца благословленне сем'ям, і пры неабходнасці можна будзе вырашыць пытанні, звязаныя з рэлігійным жыццём. І ўжо пачынаем гэты душпастарскі візіт у такой форме. На гэтым тыдні 20 студзеня ў сераду мы запрашаем на святую мшу 18 вечарам вуліцу Францішка Скарыны. 21 студзеня чацвер вуліца Снежная, Сонечная, Прыазёрная, Вясенняя, вуліца Вербная, вуліца Коттеджная. 22 студзеня, пятніца, вуліца Міру, Народная вуліца. 23 студзеня, суботу, вуліца Богдана Хмельницкага. Як я ўжо сказаў, што пасля гэтай святой мшы таксама такая форма контакту можна падысці. Ты ведаеце, што душпастарскі візіт так сапраўды вырашаў шмат пытанняў у нашай парафіі. Шмат хто, скажем так, атрымаў дапамогу. Была магчымасць звярнуцца да святара, запытацца, таму таксама выкарыстоўваеце гэты час. З раскладам гэтых святых імшаў за нашу парафію, за гэтай вуліцы можна пазнаёміцца. Ён ёсць таксама вось уже вывешаны там, дзесьці павінен быць ва ўсей такой форме, там і далейшыя дні, на наступныя тыдні. Таксама можна з ним знаёміцца на нашай старонцы ў інтэрнэце. Пачынаючы з 20 студзеня на працягу 9 дзён перад вечерняй святой мшой будем молиться навинной да благословленной Болеславы Марии Лямонт, панны, заснавальніцы наших сестер, місіянерак святой сям'і, якія працуюць у нашай парафіі. Захвочуем до молитвы у наступную суботу, 23 студзеня, о 11 године у касцёле адбудзецца сустрэча бацькоў, дзеці якіх рыхтуюцца да першай святой камуніі. Калі ласка, трэба забрацца з бацькамі, трэба паразмаўляць, вырашыць пэўную сітуацыю. У першую чаргу, як будзе ў гэтым годзе выглядаць святая камунія. Правда, паглядзіце, колькі зараз людзей, колькі ўвогуле дзяцей прыйшла, тых, хто рыхтуецца у касцёл. Трэба нешта вырашаць, дамаўляцца. Будзем захоўваць, як ёсць магчымасці, усе меры прадасцярогі, дыстанцыю. Тут у касцёле паспрабуем забрацца і вырашыць пэўныя сітуацыі. Запрашаем таксама наведаць нашу касцёльную краму. І заўсёды я кажу, што ёсць таксама магчымасць паглядзець трансляцыю ў інтэрнэце тых, хто застаўся дома, тых, хто хварэе. Таксама могуць паглядзець трансляцыю о 10 гадзіне, якая зараз адбываецца. На гэты час прыміце Божае благословенне.
Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Святый Архангеле Михаил, бережи нас.